Падчас першага форуму рэгіёнаў Беларусі і Украіны ў Гомелі пройдзе навукова-практычная канферэнцыя. Перспектыўныя накірункі супрацоўніцтва ў галіне навукі і тэхналогіі. Галоўная ўвага на ёй будзе ўдзелена супрацоўніцтву краін у сферы лясной гаспадаркі. У Інстытуце лесу Нацыянальнай акадэміі навук супрацоўніцтва з украінскімі калегамі называюць паспяховым і актуальным. Агульная граніца прымушае разам вырашаць праблемы, актуальныя для абедзвюх краін. У прыватнасці размова ідзе аб барацьбе з сыханнем хвойных насаджэнняў. На тэрыторыі суседзяў сасна загінула на плошчы ў 200 тысяч гектараў. У Беларусі гэтая лічба меншая, каля 60 тысяч, што тлумачыцца актыўным правядзеннем прафілактычных мерапрыемстваў. Сярод іншых буйных сумесных праектаў барацьба з трансгранічнымі пажарамі, лесаднаўленне і генетычныя даследаванні. Інстытут лесу адзін з лідараў у гэтай сферы, таму ў Гомелі ладзяцца стажыроўкі украінскіх спецыялістаў. Што тычыцца конференции, якая пройдзе ў рамках форуму, то свой удзел у ёй пацвердзілі 17 інстытутаў з абедзвюх краін. Парадак дня прадугледжвае абмеркаванне ўсіх актуальных пытанняў, якія тычацца лясной гаспадаркі. Здесь и ракетно-технические обеспечения наших стран, работа в области лесного хозяйства, природопользования, есть вопросы по геологии, географии. То есть обширный аспект вопроса, поэтому он будет рассмотрен на научно-практической конференции. И я думаю, что достаточно, очень хорошо, что мы сотрудничаем с нашими украинскими коллегами, друзьями. И все вопросы, которые мы постараемся, конечно, решить, будет подписано где-то около трех, предполагается, от трех соглашений, договоров. Поэтому этот вопрос тоже мы сейчас держим на контроле.